Новы год, каляды, любимыя народныя святы. Іх чакаюць і дарослыя, і дзеці. Няхай у гэтыя дні ў вашых дамах гучаць такія ж старажытныя, як і самі каляды, пажаданне пакінуць у старым годзе усе праблемы і няшчасці. А ў Новы год узяць з сабою толькі ўсё самае добрае, светлае і чыстае. Шануйце і беражыце традыцыі вашай малой радзімы. Няхай вам шчасціць! Со святами.